21 снежня 1796 года у вёсцы Мясота сённяшняга Маладзечынскага района нарадзіўся Томаш Зан. Неяк так атрымалася, што мы недаацэньваем гэтага чалавека, калі ўвогуле можна сказаць, што ў нас цэняць дзеячоў культуры. Чаму яго недаацэньваюць? Магчыма, таму, што ён 13 гадоў правёў у ссылцы, яшчэ 1 год у турме па справе таварыства філаматаў, а магчыма, таму, што ён прайграў канкурэнцыю сваім больш славутым сучаснікам і сябрам Адаму Міцкевічу, Яну Чачоту, Ігнату Дамейку. І да, а пры чым ж тут аршаншчына? Томаш Зан нарадзіўся пад Маладзечна. Вучыўся ў Вільні, у ссылцы быў у Арэнбургу, пасля ссылкі жыў у Піцеры, але у 45-гадовым узросце яму дазваляюць вярнуцца ў Беларусь. А сябры, якіх ён у свой час рэальна выратаваў, у складчыну набываюць яму маёнтак у вёсцы Кахачын сённяшняга Сенінскага района. Там ён і памрэ, а пахаваны ён у Смалянах. Вось, прычым тут аршаншчына. Сёння сямейнае пахаванне Занаў з'яўляецца адным з пунктаў экскурсіяў па гэтай вёсцы. І да, як жа ён выратаваў сяброў? Калі ўлады пачалі расследаваць справу таварыства філаматаў, Зан узяў большую частку віны за дзейнасць арганізацыі на сябе і такім чынам адмазаў некаторых іншых удзельнікаў таварыства. Чым жа займаўся Зан? Чым ён праславіўся? Гэта быў чалавек эпохі адраджэння. Ён займаўся адначасова некалькімі справамі і займаўся імі паспяхова. У Вільні ён грамадскі дзеяч і пісьменнік. Ён не толькі адзін са стваральнікаў і кіраўнікоў таварыства філаматаў, але і ўдзельнік масонскай ложы. Толькі вось давайте не пра змовы. Ну, рэальна, ніякіх змоваў у масонаў няма, гэта трызненне. Таксама ён удзельнік вельмі актыўнай, гаворачы па сённяшняму контркультурнай арганізацыі таварыства нягоднікаў. Таксама ён стваральнік таварыства прамяністых, якое потым і пераўтворыцца ў таварыства філаматаў. Гэтыя арганізацыі дзейнічалі на полулегальным становішчы, таму потым і адбыўся суд над імі. У Арэнбургу ён навуковец-геолог, географ і пісьменнік. Ён збіральнік геалагічнай і прыродазнаўчай калекцыі і стваральнік першага музея ў тых краях. У Піцеры ён знакавы бібліятэкар і пісьменнік. А ў Кахоўчыне збіральнік фальклору і пісьменнік. Таму, калі вы чытаеце кароткую біяграфію Томаша Зана, напрыклад, у Вікіпедыі, ну, там будзе адназначна напісана, што ён пісьменнік. А вось усе яго астатнія заняткі неяк праходзяць міма, хаця яны таксама заслугоўваюць вялікай увагі. Як і сама асоба Томаша Зана заслугоўвае вялікай увагі. Хаця нарадзіўся ён пад Маладзечна, але пахаваны ж на Аршаншыне, таксама наш.